Добрый дзень. Верш. Неяк у школе нам рабілі уколы, і медсястра сказала, што ў мяне тоўстая скура, як у слана. Я засмуцілася, зрабілася крыўдна за слана і сябе. Быццам мы з ім наўмысна адрасцілі такую скуру, каб псаваць жыццё медсястры. Потым яна загадала на вагі стаць і зноўку здзівілася, што я так шмат важу. «Мабыць, у цябе цяжкія косткі», — сказала яна. І мне стала няёмка, быццам я падманваю людзей. Сама як шэпка, а ўнутры кілаграмы свінцу. Мае вочы таксама падаліся ёй падазронымі і ўраз з выразных ператварыліся ў сімптом хваробы. Медсёстры, мінакі, суседзі, настаўнікі, сваякі — усе яны нешта казалі пра маё цела, паводзіны, звычкі, раскладаючы мяне па палічках. Так што я болей не ведала, кім я ёсць. І што б ні рабіла, чула то тут, то там. І ў каго ты такая? Перабора, і таго яна не есці, і сяго не каштуе, і слова ёй не скажы. Фу ты, ну ты. У нашай сям'і такіх не было. Можа, таму дзеці так любяць гуляцца ў хованкі. І ўсё яшчэ спадзяюцца, што іх хоць шукаюць такімі, якімі яны ёсць. Дзякуй.